На Віцебшчыне інвестарам бязвыплатна прапануюць звыш 130 аб'ектаў нерухомасці, якія не выкарыстоўваюцца. Пералік вызначыў камітэт дзяржмаёмасці аблвыканкама. Будынкі могуць быць перададзены пад рэалізацыю інвестпраектаў або прададзены з аўкцыёну за сімвалічную цану ў одну базовую велічыню. Найбольшая колькасць такіх пустуючых аб'ектаў знаходзяцца на тэрыторыі Пастаўскага, Аршанскага и Бешанковицкого районов. Самый крупный из предлагаемых объектов на территории Витебской области – это бывший кирпичный завод в Росонском районе, который был построен в 1996 году. Он имеет удачное место расположения, находится вблизи дороги республиканского значения Р-24, которая соединяет Полоцк с Росонами, а также находится в 10 километрах от границы с Российской Федерацией. Территория составляет более 16 гектаров, на котором расположены 24 здания и сооружения площадью более 25 тысяч квадратных метров. В состав производственного комплекса входит административное здание, производственный цех, гаражи, склад, котельная и другие объекты недвижимости, а также производственное оборудование. Азнаёміцца з пералікам прапанаваных аб'ектаў нерухомасці можна на сайце камітэта дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама. Па пытаннях перадачы будынкаў пад рэалізацыю інвестпраектаў можна звярнуцца ў аддзел эканомікі мясцовага выканаўчага камітэта.